Сярэднявечча ніколі не адрывалася ад Рыма. Яны былі апантаныя гэтай спадчынай. Вельмі часта ўсё падаюць так, што ў сярэднявечнай Еўропе проста быў такі рэзкі перапынак інтэлектуальнага жыцця пасля антычнасці, і філосафы займаліся толькі тым, каб абмяркоўваць, колькі ангелаў вы можаце насадзіць там на іголку, вот сапраўднае адраджэнне інтэлектуальнага жыцця прыйшло вось толькі ў эпоху, адпаведна, адраджэння. Але ці вы думалі калі-небудзь, адкуль гэтыя людзі, якія эпоху адраджэння стваралі, адкуль яны ўсё гэта ведалі пра антычнасць? Яны ўсё ведалі пра антычнасць, таму што яны вывучалі ўсе антычныя тэксты ў сярэднявечных універсітэтах. Уся іхняя універсітэцкая праграма складалася з тэкстаў антычных грэкаў і рымлянаў. Вы ніколі не зразумееце тэксты святога Аўгусціна, калі перад тым вы не вывучалі Платона. Фама Аквінскі, вы таксама ягоныя тэксты не зразумееце, калі вы перад тым не вывучалі Арыстоцеля, ён там яшчэ і спасылаецца на Цыцэрона ў сваіх тэкстах і гэтак далей. І увогуле вы сучасную тэалогію каталіцкую не зможаце зразумець, калі перад тым не зразумееце Арыстоцеля, бо яны ўзялі Арыстоцеля за адну з падставаў сваёй філасофіі. Усё, што яны ведалі пра медыцыну, яно абсалютна было ўзятае з Гіппакрата. Таму сярэднявечча яно не было прыпынкам інтэлектуальнага жыцця людзей. Там была вельмі чоткая сувязь паміж антычнасцю і сярэднявеччам інтэлектуальная. Людзі сярэднявечча чыталі гэтых антычных аўтараў. І агулам на дадатак да выключна біблейскіх такіх прыкладаў у сярэднявечных аўтараў вы вельмі шмат у іх знайдзеце спасылак таксама да антычнасці. Людзі сярэднявечча ніколі не прыпынялі сувязі з антычнасцю.